Euskera eta gaztelaniera ez da berdinak. Eta noski, euskera ez da hizkuntza erraza, baina uste dut oso berezia dela. Eta denborarekin eta pazientziarekin ikasi daiteke. Euskera, ez dakit, uste dut hizkuntza hau ez da bakarrik hizkuntza. Kultura eta ohiturak dena dauka buruan. Конечно, баская мова та іспанська, яны вельмі розныя, і баская мова, яна складаная мова, і таксама спецыяльны гэта будзе, гэта асаблівая мова. І мне вельмі падабаецца яе логіка. І таксама я лічу, што баская мова гэта не толькі мова, гэта таксама і культура, адносіны паміж людзьмі. Усё знаходзіцца ўнутры гэтай мовы. Oraingoz, ez dut inor aurkitu Bielorusiakoarik, bai? Hemen jente asko badago ukrainikoak eta errusiakoak, eta guztiekin ondo moldatzen naiz. До цяперашняга моманту я яшчэ не сустрэла ніводнага беларуса тут. Таксама бачу, што ёсць шмат людзей з Украіны, таксама з Русі, і я маю вельмі добрыя зносіны з імі. Ошо harreman onak dauzkat, nik asko maite dut hemengo jendea, eta ikusten dut haiek bai. Вельмі добрыя зносіны маю з людзьмі адсюль, з баскамі, і я вельмі люблю здзешніх людзей і лічу, што гэта ўзаемна.